Сейчас проверяю, пошла ли трансляция. Качество отличное, скорее всего, пошла. Да, пошла. Добрый день, витаю всех вас у нас на канале Осторожно Вирус, он же Асент Феникс. И сегодня у нас в гостях Числав Бульба. Числав, здравствуйте. Бульба. Числав. Сергей Бульба, Сергей, все, у меня уже просто, я до этого общался с Числавом, простите, пожалуйста. И у меня вылетело. Сергей Бульба, простите. Сергей, здравствуй. Как у тебя вообще прошло все это время? Что нового? Я пока что, пока ты будешь здороваться с людьми, я зайду, закину ссылку к себе в канал. Ой, що нового? Ну, ми ж бачимо, що год веселий, а особливо він веселим став після обрання Трампа. Дивно увогуле, да, от першу каденцію Трампа ніяка Америка змогла тоді узгадати тое, што яна ўсё ж таки парламенцкая рэспубліка, да? Да. А не прэзідэнцкая ў чыстым выглядзе. Ну а зараз Трамп ўсё ж таки, я так разумею, стараецца дадушыць увесці. Яны ж ужо пачалі закідваць ідэю пра тое, што трэба перагледзець, вот эта старая норма, яна даўно не адпавядае рэчаіснасці, ну пра тое, што ў Амерыцы можна быць толькі дзве кадэнцыі прэзідэнта. То бок Трамп пачаў ужо цераз сваіх людзей прамацовачку закідваць, што ну такого вот славнага парня, ну яны ж усе аднолькавыя, гэтыя славныя парні, да? Что в Узбекистане, что в Туркменістане, что ў Расіі, что ў Беларусі, что Трамп нагледзеўся, відаць, таксама вырашыў пагуляцца ў такое, ну тут дужа незамяніма. Цікавая роля персонажа, тому что я так разумею, что этот персонаж якраз ідзе для того, каб разбурыць эту старую схему. Пытанне, што новага прапануе, вот у чым сэнс. Итак, Новага я шчыра не бачу, да. Привитание всем. И давай я начну с первого вопроса. И первый вопрос это все-таки меня больше интересует по политике Беларусь, да, поэтому может ли Беларусь стать разменной монетой в геополитической игре между США и Россией, учитывая последнее заявление Трампа о приоритетности переговоров именно с Москвой? Ты же 100% слышал эти выкаки Трампа. На жаль, я ў дадзеным выпадку рэаліст. Я не невероятны аптыміст, а менавіта рэаліст. Я зыходжу з таго, што глядзі. Еўропа, Прыбалтыка, Польшча запрасіла ў еўразвяза на ўмацаванне мяжы з Беларуссю, з Расіяй, з Беларуссю аж на 10 мільярдаў даляраў. И все мои намеки на то, что, слушайте, а давайте вот мы згодны за 500 миллионов, як бы так, это самое, зрабіць змену ўлады внутри Беларуси, а астатнія вы, бог з вами, уже попіліце там, это на вашем сумлении. Не, яны слухаць не хочуць, іх цікавіць 10 мільярдаў, яно ж значна важней. То бок я асцерагаюся, што нас уже пакінулі по той бок меднага тазіка. А мяжу правялі. Больш таго, наколькі я ведаю, зараз рыхтуецца вялікая канферэнцыя, вялікая, менавіта па сваім узроўні, бо летняе прадстаўніцтва прэзідэнта менавіта па міжмор'і, і ўпершыню беларусаў не збіраюцца ўвогуле запрашаць ніякіх. Ні ціхановскіх, ні пазнякоўскіх, абсалютна ніякіх. То бок стаўленне да беларуса такое, вы ўжо частка Расіі, то бок вы не ёсць суб'ект, таму як бы так вас і не будзем нават падцягваць да. Усе мои прапановы таго, што это важна было бы для беларусаў, удзел беларусаў, каб беларусы шараговыя ўнутры Беларусі бачылі, да чаго можна дарасці, куды нам трэба імкнуцца. Не, я не бачу это самае, каб нас хацелі пачуць у дадзеным выпадку. Бок вы ўжо Расію, ўсё. З нами ўжо ніхто не лічыцца. Да. Конечно, это очень прискорбно слышать, но следующий вопрос, который я тебе хочу задать. Как возможно введение Трампом новых санкций против России может отразиться на экономической и политической ситуации в Беларуси? Трамп заявил по поводу, совсем недавно, да, по поводу того, что он собирается ввести санкции на банки российские.
Вот, из-за того, что, типа, как он выразился, я сказал Путину, что так делать нельзя, вот это вот нападение на Одессу, да, вот, и он очень сильно на него там бочку начал катить, кричать, что он ведет эти санкции. Так вот, как, возможно, введение Трампа новых санкций против России может отразиться на экономической и политической ситуации именно в Беларуси? Меня больше интересует. Ты ведаеш, по-моему, ну вот по маёй інфармацыі, якую я маю, то не ўсе кангрэсмены згодныя з тым, што робіць Трамп. Некаторыя як бы разглядаюць іншыя варыянты. Некаторыя прапануюць, от я наколькі ведаю, Зеленскаму некаторыя кангрэсмены прапаноўвалі дэнансаваць Будапешtsкі мемарандум. Я не ведаю, ці зробіць это Зеленскі, ці не зробіць. Адносна Беларусі, глядзі, у прынцыпе, я так разумею, што Петкевіч удалося цераз кагосьці выйсці на кагосьці з кангрэсменаў і, ў прынцыпе, прапанаваць варыянт, што вы зможаце адцягнуць Беларусь ад Расіі, калі увядзеце дыферэнцыяцыю па санкцыях. І тут жа ж мы чуем, загаварылі пра тое, што беларусы робяць прапанову па калійных угнаеннях. Трэба разумець, што гэты рынак дастаткова абмежаваны, вытворцаў не так багата. І беларусы, калі вот это два новыя радовішчы, два новыя руднікі адкрываюць, то беларусы здольныя будуць закрываць летні 30-40% ўсяго рынку сусветнага калійных угнаенняў. Бок, ну, вот падобна, што наконт гэтага ідзе гандаль. Другое, наконт банкаўскай сістэмы. Ведаеш, я ў свой час заўсёды здзіўляўся, чаму Парэксбанк, ну, усе памятаюць, Парэксбанк – это адмыўка грошай фактычна, правільна, прачышчаная фінансавая, да? Што ён знаходзіўся ў Латвіі, якую, ў прынцыпе, русакі падсвядома не вельмі любяць. З гэтага як бы заўсёды задумваліся пра тое, што якраз Беларусь бы адпавядала банкаўскаму цэнтру ўсходняй Еўропы. Я не ведаю, наколькі тут Петкевіч дадумаецца, не дадумаецца. Я калісьці яшчэ ў 2017 падчас ініцыятывы «Свежы ветер» тады закідаў ідэю інфармацыйную прастору Беларусь усходнеславянская Швейцарія. Я быў так закінуў, а Макей, паслухаўшы на наступны дзень, паправіў Беларусь усходнееўрапейская Швейцарія. А ў чым сэнс? Глядзі, калі санкцыі пад санкцыямі аказваюцца расійскія банкі, а беларускія банкі свядома вызваляюцца з-пад санкцыяў, яны ж вядуць размову ў першую чаргу пра калійныя ўгнаенні і пра банкі, да? Так. То бок, што мы маем? А вот тут якраз дзядзе Сэму, у сэнсе дзядзе Трампу, можна прапаноўваць, а давайте мы вот тут вот Беларусі арганізуем, і што, вот прачечную, понимаете, годзікаў там на 10-15, да. Каб вот это расійскія грошы, якія яны крадуць у свайго народа, цераз беларускія банкі ішлі вот куды-небудзь да вас там, укладаліся ў вашу эканоміку. І я думаю, што такі праект, у прынцыпе, можа знайсці нейкі водгук у, скажем так, у грошалюбівым сэрцы таварыша Трампа. Ён ж не пакіне грошы вот безгаспадарліва вот так вот на вырак лёсу, што называецца. Ён ж знойдзе іх куды прыстроіць. Так што вот два варыянты, якія я бачу, да, это калійка, это менавіта вот па банкаўскай этой сістэме, калі яны знойдуць агульную мову. Тым больш я паўтаруся, што ўсё ж такі канцэпцыю ім удалося да кагосьці данесці, што можна Беларусь адцягнуць ад Расіі менавіта вот дыферэнцыяцыі па санкцыям. То бок, ну, чакаем, што яны, наколькі я ведаю, яны працуюць цераз Кушнераў, малодшага, старэйшага. Ну, а далей я не ведаю, каго там напрацавала Петкевіч за 5 гадоў перабывання ў Амерыцы, но это для нас пакуль што... Франка вечерка. Ну, да. Ну, это другі бок таго ж медаля, да. Ковалевского. Ладно, извини, пожалуйста, за офф-топик. Сереж, следующий вопрос, который я хочу задать. Вот все мы слышали прекрасно по поводу изречений Трампа о приостановке поступления вооружения в Украину. И вот что я хочу спросить. Влияет ли приостановка Трампом военной помощи Украине на стратегическое положение Беларуси в регионе? Если влияет, то как? Натуральна, што Лукашенко вельмі турбуецца, што ён будзе ўцягнуты вайну тым ці іншым сродкам.
А ўсе ж мы разумеем, што у Пуціна, у прынцыпе, для гэтага ўсё гатова. От глядзі, згодна з тым алгарытмам, які яны напрацавалі ў Крыму, я нагадаю, што ў Крыму тады размяшчаліся лепшыя украінскія падраздзяленні, і марскія коцікі, і там сілы спецыяльных аперацый, што там толькі не было. І яны штогод, раз, а то і 2 разы на год удзельнічалі ў сумесных навучаннях разам з русакамі. І калі это робіцца 25 гадоў запар, то ўсё это пакаленне цэлае, то бок лейтэнанты ўжо сталі палкоўнікамі, да? Мгм. Яны ж, у прынцыпе, прараслі настолькі вялікімі гарызантальнымі сувязямі, што можна гаварыць пра тое, што Лукашенко раптам зможа даведацца, што беларусы ўцягнутыя ўжо ў вайну недзе з тэлеграм-каналаў. В свой час мы мелі інфармацыю пра тое, што нашы выхаванцы белага легіёна служылі ў адпаведных падраздзяленнях. Мы мелі інфармацыю, што беларускія сілы спецыяльных аперацый рабілі закладкі на тэрыторыю. Я сумняваюся, што Расія, што Лукашэнку эту інфармацыю даносілі. Это хутчэй за ўсё вырашалася менавіта вот так вот у гарызанталі. Больш таго, я б сказаў, што паколькі акрамя вот таго, што яны сталі братушкамі умоўна, таму што крысціны, радзіны, яны ўсё азначаюць разам. Это, скажем так, адзін магчымых варыянтаў. Другое, не сакрэт, што ўсё кіраўніцтва міністэрства абароны, яно, ў прынцыпе, дастаткова прарасійскае. Глядзі, вот з досведу Украіны Расія сутыкнулася з тым, што да, па лініі міністэрства абароны яны не вельмі чакалі нейкае супраціву, па лініі СБУ яны не чакалі, каго змаглі, каго купілі, каго не, то ў бок адсунулі. А сутыкнуліся яны з супрацівам менавіта па лініі МУС, то бок Міністэрства ўнутраных спраў. Таму што, ўсё ж такі міліцыя, это тыя, хто працуе разам з народам, на месцах, што называецца, там свае нейкія ўзаемадачыненні, свае нейкія хітрыкі, свае бізнесы кантрабандныя ці яшчэ якія-небудзь неістотна. Але ж, тым не менш, вот міліцыя абараніла свой інтарэс. І што мы маем на сённяшні дзень? Тое, што Расія ўсё это прадугледзела. І я ўжо не першы раз чую ад высокіх міліцэйскіх чыноў, нават беларусы самі абмяркоўваюць у кулуарах, а яны лічаць, што, напрыклад, ніводны кіраўнік Міністэрства ўнутраных спраў і ягоныя намеснікі, як і ніводны кіраўнік узроўню абласнога кіраўніка ягоных намеснікаў не прызначаюцца са згоды Масквы. Усё это, глядзі, вот усё это в сукупе, плюс я б яшчэ дабавіў сюды карпенкоўскія атрады, якія быццам бы на базе быўшых байцоў спецназа ўнутраных войск, але ж рыхтуюцца па ідэалогіі чыстых штурмавікоў. Для каго это ўсё рыхтуецца? Зыходзячы з рускамірскасці якраз самога Карпенкова, я не здзіўлюся, што менавіта гэтыя атрады рыхтуюцца да таго, што калі Пуціну трэба будзе правесці правакацыю для ўцягнення беларусаў у вайну, то вот якраз это будзе праведзена рукамі якраз карпенкоўскіх атрадаў. Плюс да гэтага я адзначаў, што мы бачым пераназначэнне ў Гродненскай вобласці, да? Хто зараз кіраўніком стаў? Былы міністр унутраных спраў, да. Для чаго это? А Гродненская вобласць это якраз і ёсць той накірунак, слаўны накірунак, дзе ішла асноўная хваля якраз нелегальнай міграцыі, плюс дзе знаходзіцца той самы слаўны Сувалскі калідор. То бок ён быў перад гэтым якраз спецпрадстаўніком Лукашэнкі па гэтым рэгіёне, то бок ён ўсё там меў магчымасць праглядаць на месцы. І зараз яго ж зацвердзілі нават кіраўніком этой вобласці. Я не здзіўлюся, калі это можа быць звяном аднаго ланцуга. Я понял. Интересно. Следующий вопрос. Может ли Беларусь выступать посредником в переговорах между США, Россией по Украине, учитывая ее геополитическое положение? Это пожадана для Беларусі, для Лукашэнкі. Не больш таго. От мне задалі, напрыклад, украінскія журналісты задалі пытанне, чаму Расія збіраецца на беларускай тэрыторыі ставілі прадпрыемства па вытворчасці дронаў. Вот літаральна дзень таму прайшла інфармацыя, Да, я видел. С объемом выпуска под 100 тысяч
што, маўляў, што Расія спадзяецца, што Украіна не дастане. Я кажу, ну, жартам я адказаў так, што Расія спадзяецца, што паколькі это беларуская тэрыторыя, што Украіна не нанясе ніводнага ўдару. Мы з вами бачым, што мазырскі НПЗ, які вырабляе авіяцыйны керасін якраз для расійскіх летакоў, якія і знішчальнікаў, і бомбавальнікаў, як бы так, усё зразумела, куды это ідзе, ні разу ніводнага ўдару не было нанесена. То бок дроны ў беларускі бок зусім не лятаюць. То бок Расія, да, можа спадзявацца, што паколькі это беларуская тэрыторыя, то неяк хітрыя беларусы з хітрымі украінцамі там самі сабе дамовяцца, каб яно функцыянавала і далей. Вот такі вот сумны жарт, на жаль. Сумны жарт, на жаль. Ну и мы все знаем прекрасно, что Лукашенко предлагал Зеленскому ударить по НПЗ, да, в Мозыре, но Зеленский отказался. Не, ну слухай, я не упэўнен, что это не провокация была. Это как раз была тая провокация, якая б дазволила беларусам пасля этого уцягнуць у вайну. Со стороны Лукашенко это в любом случае была провокация. Да. Але ж, ну, перадгісторыя там такая, я вот наколькі размаўляў з украінскімі генераламі, яны пагавораюць, што Лукашенко зараней ведаў, што збіраецца рабіць Пуцін, то бок это не выпадковасць. А просто яму заткнулі рот, яму абяцалі, што пад пратэктарат Беларусі адыдзе 3 бліжэйшыя вобласці, аж па самую трасу Кіеў-Чоп. Да. І марскі порт. Лукашенко ж заўсёды марыў пра свой марскі порт вазіць калі на ўгнаенне, то бок яму абяцалі. Нехта гаворыць Бердзянск, а нехта гаворыць, што адзін з тэрміналаў адэскага порта. Ну, але ж паколькі мы разумеем, што за 3 дні ніхто нічого не захапіў, як бы не ўдалося тое, што зрабіць, што планаваў Пуцін, то і Лукашенко пачаў рабіць як бы выгляд, што типа я не ведаю, я ж хорошы, я вот мілы. Але ж тым не менш, ну давайте рэальна глядзець, Украіна ўсё ж таки дамаўляецца з Лукашенкам, пакуль што ім удаецца знаходзіць агульную мову. І, скажем так, на ўзроўні дыпламатаў я, наколькі ведаю, таксама недзе украінскія дыпламаты прапіхваюць вот якраз тую самую канцэпцыю Лукашэнкі, што актыўна не работайце супраць мяне, таму што не будзе мяне, не будзе Беларусі, будуць стаяць расійскія войскі ў Гродні і ў Брэсце, а вам это не трэба. То бок у тым ліку украінскія дыпламаты на некаторым узроўні, як бы так, ну вот это беларускі наратыў таксама праводзіць. Как изменение внешнеполитического курса США при Трампе может сказаться на отношениях Вашингтона и Минска? Вашингтона и Минска. Ты ведаеш, я б тут азначыў першую чаргу, ну, калі глядзець стратэгічна, то вот эта ось зла Москва, Тегеран, Пекин, яна не настолькі эфемерная, як бы нам хацелася. І, па-моему, амерыканцы всур'ёз яе ўлічваюць. І ўлічваюць тое, што якраз вот эта ось яны планавалі, каб на планеце было 5-6 кропак напружанасці, дзе б гарэла вайна. А менавіта для таго, каб Злучаныя Штаты не справіліся, махнулі рукой, сказалі, ну вас усіх нафіг, разбірайцеся самі, мы закрываемся на свае пытанні. Все. То падобна, што якраз Трамп пры ўсім вот тым, вот, што для нас падаецца, што там спантанна, што там усё як у калейдаскопе выпадае, там это выпадковыя малюнкі. Стратэгічна падобна, што Амерыка пакідае для сябе асноўныя 2 важных накірунка. Это Ізраіль, адпаведна Іран з пагрозай ядзернай зброі, дзе мы бачым ужо пры дапамозе Расіі яны вядуць перамовы з Іранам пра ўсё ж такі, каб не было ядзернай зброі. Хаця ёсць інфармацыя пра тое, што расійскія спецыялісты, ядзершчыкі якраз колькі тыдняў былі перад гэтым, якраз заляталі ў Іран. Ну, але ж тым не менш, то самае. Это першы рэгіён, это Ізраіль, і другі рэгіён, это Ціхаакіянскі, якраз азіяцкі, дзе Трамп і Амерыка бачаць найбольшую перспектыву, дзе будзе якраз і эканамічны ўздым, і то бок Еўропа практычна, чаму Еўропу яны кідаюць, таму што разумеюць, што Еўропа робіцца такой сабе антикварнай лавачкай. Куды прыемна прыехаць, это на фоне Эйфелевай башні выпіць кубачак кавы, адтапырыўшы пальчик. То бок усё, што Еўропа прапанавала.
Глядзі, Еўропа на сённяшні дзень не генерыць ніякіх ні сэнсаў, ні тэхналогій, нічога з Еўропы не ідзе. Больш таго, Еўропа пасля выступлення Вэнса Еўропа была ў поўным шоку. Ну Як да. так? Усе ж это прывыклі, што прыстарэлая дама Еўропа, што за ёй носіць парасончык бяспекі менавіта амерыканскі гэты бугай. А амерыканскі бугай вырашыў, што яму ёсць чым заняцца самім і прапанаваў этой старой мадам, як бы так, ваш парасончык самі насіце. І што мы бачым? У Еўропе шок, да? Але ж пры гэтым Вэнс назваў абсалютна правільна назваў мінузы павольнага дзеяння, якая на сённяшні дзень работае ўнутры Еўропы. Это легальная, нелегальная тая міграцыйная хваля, якая пачалася ледзь не ў 70-е гады мінулага стагоддзя, да? Мгм. Мільёны, дзесяткі мільёнаў людзей з іншай ментальнасцю, якія прыехалі ў Еўропу, прычым прыехалі яны не за культурай. Яны прыехалі менавіта за долары, маркі, еўра. Яны прыехалі за гэтым. Яны абсалютна не збіраюцца інтэгравацца ў еўрапейскую супольнасць. Яны абсалютна не збіраюцца рабіцца культурна блізкімі да гэтых еўрапейскіх традыцый. Яны абсалютна не збіраюцца не ўзбагачаць ні нямецкую нацыю, ніякую. То бок, разумееш, Вэнс правільна назваў, а Еўропа з гэтага зрабіла ледзь не яшчэ адну нагоду для крыўды. І для гэтага зараз сама Расія як бы нарошчвае далей. І я думаю, што яна будзе і далей скарыстоўваць нелегальную міграцыю менавіта як зброю ў барацьбе супраць Еўропы. Да. Якраз тая несіметрычны адказ, які любіць Пуцін. Да? Мгм. Так што, на што спадзявацца, я ўсю эту думку да чаго падводзіў. Тое, што для Амерыкі, калі яна вызначаецца на двух пунктах у свеце, якія для яе найбольш важныя, гэта Ізраіль і ціхаакіянскі азіяцкі рэгіён, то для яе зусім не цікавая робіцца Еўропа разам з Украінай і разам з Беларусю. Як бы б нам это не прыкра было чуць, але ж трэба разумець, што рэчаіснасць яна такая. Больш таго, мы часта разумеем, што ў нашым разуменні найбольшае зло ў свеце это Расія, таму мы лічым, што амерыканцы мусяць лічыць Расію таксама такім жа злом. Не, яны так не лічаць. То бок для іх это некаторыя, асабліва старэйшае пакаленне, для іх сумесная перамога, вайна супраць гітлераўцаў, 45-й яны яшчэ захавалі тую як бы так ускоснатую памяць, што шкада, што Савецкі Саюз ляснуўся. Да. З другога боку, на сённяшні дзень украінцы малацы, яны ўсё ж такі недзе са сваёй прапагандай дасягнулі, што Амерыцы багата хто на баку Украіны. Але ж калі стратэгічна Амерыка адмаўляецца ад падтрымкі ўсёй Еўропы і як бы так перавешвае на плечы бяспеку, это вашы цяпер праблемы, то тут для Еўропы надыходзіць вельмі цікавы час. І я спадзяюся, што Еўропа ўсё ж такі эта прыстарэлая нашая мадам, яна здольная яшчэ это скінуць сябе это тонны камуфляж атынкоўкі, да. І ўзгадаць, што яна калісьці была жывой. І глядзі, тут вымалёўваецца як бы такая цікавая канфігурацыя. А немцы яны чамусьці яны не могуць сабе дазволіць нешта кепскае гаварыць пра русакоў, хаця яны быццам бы дапамагаюць Украіне і ўсё, але ж актыўна не выступаюць. Хто актыўна дазволіў сабе выступіць, это Брытанія, якая паслядоўна заўсёды была і за развал Расіі, да, яна не асцерагаецца развалу Расіі. Польша. Макрон абазначыўся. Ну і уласна пасля той свары ў овальным зале я, напрыклад, для сябе сфармуляваў, што ў Еўропе з'яўляецца новы пасіянарны лідар, менавіта пасіянарны, таму што ў самой Еўропе пасіянарыяў няма. То бок што мы маем? Лондан, Парыж, Кіеў, да? І зараз глядзі, як ажывіўся Эрдаган. І літаральна сённяшняя інфармацыя пра тое, што Злучаныя Штаты вырашылі ўсе перагледзець статус Турцыі. Як толькі Эрдаган заявіў, што ён таксама, Турцыя мае намер уступіць у еўразвяз і заняць у тым ліку недзе ключавыя, скажем, ролі тут, таму што турэцкая армія, яна сапраўды, яна баяздольная, яна моцная, то амерыканцы заявілі, што трэба пераглядаць, што ўсё ж такі, што Турцыя это не ёсць частка Еўропы. Хаця, вы ж сказалі, што вам Еўропа не цікавая, то чого вы ўжо лезеце з Турцыі, дзяліць яе куды? Уже без вас будуць разбірацца. Але што мне менш, глядзі, Еўропа нараджае
паўтаруся, Лондан, Париж, Киев, и калі подключается Стамбул, но это такая дастаткова цікавая канфігурацыя. Амерыка будзе адцягваць Расію ад Китая. Яна бачыць асноўную задачу сваю ў гэтым. У прынцыпе, зацягваннем яе ў антарктычную праграму па сваёй лініі. Мы ж бачым, Расія пры ўсім пры тым яна мае стратэгію, яна яе паслядоўна здзейсняе. Гадоў 15 яны ўжо рыхтуюць свой антарктычны флот. Яны займаюцца, нават уже ацанілі, глядзі, колькі там быццам бы карысных выкапняў пад льдамі Антарктыкі. Я не ведаю, як это можна было вызначыць, але ж вызначылі, што на тэрыторыі Расіі ўсяго 1,76 трыльёна Чё, літраў. понимаешь, А это страна великого бурения, блин. Что ты Под хочешь? Антарктикой 1,67 16 триллионов, да, 16,7 триллионов. Я не ведаю, як это можна было вызначыць. Але ж, ну, русакі ж не маюць ні тэхналогій бурэння на шэльфах, нічога. То бок усё это разлічана якраз от на Амерыку, да. А Амерыка вызначыла для сябе, што зараз двухпалярны мір у плане таго, што ёсць Амерыка і ёсць Кітай. То бок Расія для іх ужо абсалютна не вораг, і прычым даўно. Это мы яшчэ жывем, это з часоў это самае супрацьстаяння халоднай вайны, што два асноўныя антиподы это Амерыка, Расія. Не, Расія даўно ўжо это рэгіянальная краіна, якая ў прынцыпе Амерыка і разглядае, куды бы ты яе воткнуць, каб заняць яе трошка іншым, чым саюзам з Кітаем. Мгм. Здесь Игорь Тандер написал, что заблытывайтесь, Европа ў шоке знаходзіцца значна раней. Адразу пасля прыпынку працы USAID, праз якую шла асноўная лінія фінансавання ключавых спадароў для прадвижэння патрэбнай палітыцы. Что ты об этом думаешь? Что я думаю? Ну, вот тут я шчыра Трампа вітаю. Тое, што Трамп выводзіць Амерыку з усіх гэтых сусветных этих, я не ведаю, ну, вот барахолачак па адным грошам. Ну, вот глядзі, вот у свой час яны спісалі на Афганістан, амерыканцы цераз это USAID там спісалі больш за трыльён, да? А што было зроблена рэальна? Уся эта куча семінараў па гендернай роўнасці, дык яны ў Афганістане каму яны патрэбныя? Все ж разумеюць, што это просто распіл грошай, да? Так Китайцы- USAID это даже единороссов путиновских и то спонсировал. О чем дальше, блин, разговор? Ну. Ты ведаеш, мяне вот закрыццё USAID вельмі парадавала. Па-першае, што беларускія КГБшныя схемы адваліліся, якія ад іх харчаваліся. Плюс я так разумею, што колькасць прафесійных беларусаў зараз значна таксама паменшыцца. Ну, я за шчырасць, таму это шчырыя людзі яны і так знойдуць магчымасць, як працаваць у розных умовах. А якраз вот этой вот прыліпалы, то ну, калі іх меней стане, то, по-моему, это толькі на карысць беларускай нацыі. Ну, я с тобой согласен, потому что, честно говоря, в разрезе именно вопросов Беларуси, то, что и USAID закрыли, блин, это самое замечательное из того, что сделал Трамп. Больше он ничего, в принципе, и не сделал. Почему? Потому что, блин, честно говоря, эту шарашку надо было давно уже закрывать. Мало того, что они друг друга прикрывали, так они еще никому не давали вообще, в принципе, работать из тех людей, которые занимались, ну, то есть в действительности расследованием, там еще чем-нибудь. Они просто гурьбой насаживались и пытались уничтожить. Ну, давай вещи своими именами называть. Я один из пострадавших от этого USAID, и это как его, их вот этой вот дебильной политики, блин, и они на меня постоянно насаживались все вместе. А потом, как сейчас вот вскрылось, то один закрывается, то второй закрывается, то третий закрывается. Еще бы наша гнида закрылась, вообще бы замечательно было. Вот. Но наша гнида там, да, это как его, на сосании Франи сидит. Вот. Следующий вопрос, который я хочу тебе задать, это возможно ли ослабление санкционного давления на Беларусь в обмен на ее нейтральную позицию в конфликте между Россией и Украиной? Потому что, по сути, Лукашенко на это намекает. Ну, Лукашенко хочацца, каб так было, але ж ну, не факт. Якая роля, на што Беларусь на сённяшні дзень уплывае? Ні на што, да? Ну, там же идет вот эти вот разговоры по поводу новых учений, вполне возможно, там нового готовящегося нападения, не обязательно там на Украину и много-много чего еще. И вот эти вот все слухи, которые расходятся, ты же всех их знаешь.
не хуже, чем я. И вот в этом плане он пытается торговаться, насколько я знаю, вот именно типа своим нейтральным статусом, чтобы попытаться удержаться у власти. Колькі разоў ён прадаваў уже палітвязню? У 10-м годзе, я памятаю дакладна, да? То бок разы 3 уже прадаваў, да? Да. Ну, і я думаў, што 4-й раз ужо ніхто не паверыць. Ну, але ж гляджу, што вот глядзі, дарэчы, я б такі аспект падкрэсліў. Мы ўжо гаварылі пра МУС і прызначэнне са згоды Масквы. Да, да. Часам такое ўражанне ўзнікае, што на Лукашэнку актыўна работае толькі МІД, Міністэрства замежных спраў. Таму што гэтыя людзі разумеюць, што ў выпадку паглынання Беларусі Расіі яны не будуць запатрабаваны, іх проста выкінуць усіх на вуліцу і ўсё. А якраз міліцэйскія генералы, яны ўпэўнены, што начальніку ВД ён патрэбны што ў Смаленску, што ў Хабаровску, так што хорошым людзям заўсёды знойдзецца, як бы так, пасада адпаведная. Так вот, глядзі, калі МІД пачынае трансляваць, МІД едзе ў Ватыкан, это самае, мы ж разумеем, што адмыслова Алейніка вызвалілі ад пасады, каб яму не замінала як бы актыўна работаць. А ён там з гэтым мальтыйскім ордэнам перацірае, ён там, відаць, з Ватыканам тое, што прадстаўніцтва пры Ватыкане беларускае будзе ўсё. То бок яны прасоўваюць наратыў, што яшчэ раз, от крайні раз дапамажыце Лукашэнку, каб не паглынула Расія. А то ж вот, калі вы не дапаможаце ці, не дай ж Божа, актыўна будзеце супраць работаць, то ну вот будуць расійскія войскі стаяць, не будзе Беларусі, будуць расійскія войскі ў Гродні і Брэсце. Што ў гэты час робіць слаўны Міністэрства ўнутраных спраў? Пачынае граміць польскія могілкі, пачынае граміць курсы польскай мовы. Это тое, што ўваходзіць у план Лукашэнкі? Яму ж, я так разумею, Сі Цзіньпінь якраз даваў каманду наадварот. Хатняе заданне – это якраз наладзіць адносіны з Польшчай, аднавіць з Еўразвязам, каб вот якраз кітайскі рух кітайскага транзіта не пацярпеў на пераходах беларускіх. То бок усе ж чакалі адразу пасля праезду Лукашэнкі ад Сі Цзіньпіня, што тут і чобота выпусцяць, і пачнецца легалізацыя. А што мы маем? Як бы з аднаго боку МЗС, паўтаруся, работаючы на Лукашэнку, прасоўвае адзін наратыў, а ў гэты час Міністэрства ўнутраных спраў робіць усё для таго, каб гэтыя адносіны ніколі не аднавіліся, да? І пры гэтым мы разумеем, што Лукашэнка ні халеры не можа зрабіць. Не тое, што не памяняць кіраўніцтва якраз вот гэтага МУСа. Ён нават Бондаровай, з Бондаровай не могуць разабрацца. Ну, вот это чудо, якое ходзіць паўсюль, кляўсы піша, яно нават наязджае на Марзулюка, які там быццам бы это самы рукаположен Лукашэнка, якраз типа дазволены нацыяналістам яму пабыць, да? Яна нават на яго ўжо наязджае. Так нават з Бондаровай ніхто не можа даць рады. А што мы гаворым, што мы пра Кубраковаць і пра Карпенкова будзем гаварыць? Так хто ў этой краіне кіруе? Абсолютно нормальное и логичное пытанне. І пры гэтым, да, ён хоча выжыць далей. Я так разумею, што яго першую чаргу хвалюе вот якраз захаванне капітала ўсё. От капітала, накрадзена ягонай сямейкай. Дарэчы, трэці аспект, пра што можа быць размова Лукашэнкі з тым жа ж дзядзюшкай Сэмам Трампам. Сэмам Трампам, да. Это якраз пра... Мы ж разумеем, што акрамя распіла Росатам, калі прапаноўваў будаўніцтва на беларускай тэрыторыі атамнай станцыі, акрамя таго, што они грошы папілілі, па-другое, беларусы ж яшчэ і не пачыналі нічога аддаваць крэдыт, хаця ўжо мусілі колькі гадоў. Па-другое, самае важнае, што ў прынцыпе разлік-то быў на той, што электраэнергія будзе пастаўляцца якраз у Прыбалтыку і далей цераз Прыбалтыку і ва Ўкраіну. А што мы маем? То бок на сённяшні дзень мы маем тое, што атамная станцыя работае выключна на інтарэсы ўнутры беларускія. То бок магчымасці па генерацыі значна большыя. А генерацыя у нас што? Это крыптавалюта. Крыптавалюта, да, крыпта. То бок адзін з варыянтаў, што лукашэнкаўскія якраз Петкевічы могуць прапаноўваць там амерыканцам, што давайте вот мы падключым усе этой магчымасці па генерацыі, будзем проста майніць крыпту. То бок у гэтым плане Лукашэнка ў плане для Трампа разумее, што вот усе этой калейныя ўгнаенні, потым генерацыя крыпты, потым нават арганізацыя банкаўскага цэнтру ўсходняй Еўропы, это тое, што я называў там Беларусь усходняя, еўрапейская Швейцарыя.
то да, яно магчыма для рэалізацыі, але ж для бізнеса, планетарнага бізнеса Трампа это кропелькі. І от наколькі яны змогуць і яго зацікавіць. А я ўжо паўтараўся тое, што Еўропа для Трамп яе стратэгічна спісвае, то бок ён не хоча несці адказнасць за гэты рэгіён. Так што тут якая роля Беларусі? Магчыма, яны знойдуць у атачэнні Трампа якога-небудзь з такімі ж бізнесменскімі мазгамі, каму это стане цікава. Это ў лепшым выпадку. Вот зная, что Лукашенко у нас постоянно сидит на двух стульях, да, у меня вопрос, может ли сам Лукашенко предложить Трампу какие-либо взаимовыгодные соглашения для улучшения отношений между Беларусью и США? И от этого, скажем так, укорениться на своем нелегитимном троне. Я бачу ўсё ж такі, што это больш інтарэс Еўропы. Адцягнуць Лукашэнку ад Расіі, хаця б нейкім чынам паспрабаваць это зрабіць, у гэтым зацікаўлена больш Еўропа. Але ж мы пачыналі нашу размову з таго, што Еўропа знайшла для сябе выгоду. Яны ж ужо былі выцягнулі з еўразвязу 4 мільярда. Там же сидели вот эти вот Freedom House, Юрконисы и все остальное. Они 30 лет писали, в США, по сути, отписки по поводу того, что Беларусь это, то есть никогда в жизни от России не уйдет и так далее и тому подобное. И я честно скажу, я видел некоторые документы, которые писал Юрконис туда, и я тебе могу сказать, там такой бред, написан, что этому Юрконису, честно говоря, не просто в лицо надо плюнуть. Грубо говоря, он вот полностью сливал Беларусь своими отчетами. Вот и все. Глядзі, это заявы по этих літоўскіх чыноўнікаў про тое, што беларусы не маюць права карыстацца пагоняй. Ой, Ты ж увогуле з глузду можна з'ехаць, Паглядзіце по Магдыбургскаму праву, колькі беларускіх гарадоў маюць герб пагоня. Всё. Так яны будуць сцвярджаць, это шчаслівыя ўладальнікі герба мядзведзя з ашэйнікам, яны будуць сцвярджаць, што беларусы не маюць права пагоняй скарыстацца. Там, по-моему, это вот параллельная речаистность своя уже утворяется. Поэтому у меня здесь Егор Белорус написал много вопросов к тебе, да, и один из них такой: кто стоит за демонизацией литвинизма? Кто стоит? Холер их ведает, блин. По-моему, мы уже поднимали пытанне, что Наўседа перад калі заканчивалася одна кадэнцыя, яшчэ не пачалася другая, калі ён яшчэ не быў абраны, у літоўскім сейме дэпутацкая група зрабіла запыт менавіта з таким намёкам, што давайте мы расследуем сувязі Наўседы, а таксама кіраўніцтва ДГБ з беларускім КГБ. Все ж мы разумеем, калі Ціхановскую і беларускія спецслужбы вывозілі менавіта ў Літву, значыцца была нейкая дамоўленасць. Они так до сих пор она не рассказала, что про разговор с Павлюченко в кабинете Ермошина. Тым не менш, і вывезлі ў Літву, значыцца, у іх былі нейкія свае дамоўленасці. Конечно. Да. Як што арганізоўваць, як што далей. Да. Так вот, я до таго, што это самае ў сейме быў такі запыт ад дэпутацкай групы, што каб Наўседа справаздачыўся, кіраўніцтва ДГБ справаздачылася пра супрацу з КГБ. Паколькі Наўседу выбралі зноўку прэзідэнтам, гэты скандальчык замялі, сказалі, што это такое, это перадвыбарчая была палітыка, і ўсё, то бок это ўсё не сапраўднае, это не можа быць, таму ўсё закідалі. А хто на сённяшні дзень зацікаўлены? Слухайце, в 1939 годзе, калі Літве дасталася Вільню, там 2% гаварылі на іхняй мове. То про што мы? Яны ж подсвядома про ўсё это памятаюць. Ты не знаешь, одного из приколов, я с литовцами общался, оказывается, у них, это как внутри, рассказывают про то, что белорусы, оказывается, у них рабами были. Представляешь? Вот это такой прикол нашего городка. Слухай, ім вельмі спадабалася это самае спадчына Вялікае княства Літоўскае, яны напялілі яе на сябе. Так слухай, яны сябе аб'явілі тем маленьким и гордым народом, который тут, понимаете, от мора до мора все держал. Это ж,
Некалькі пакаленняў ўжо выгадавалася на гэтым, ім ужо спадабалася эта байка. Ну, А цяпер вот яны ўсё ж такі адчуваюць, што з ростам колькасці беларусаў, прычым беларусы в асноўным пратэсныя беларусы, это якраз носьбіты нацыянальнага наратыва, які якраз памятаюць. Дарэчы, малавядомы факт: Карл Маркс, нямецкі габрэй, і той у свой час гаварыў, што барацьба за аб'яднанне славянскіх земляў ішла паміж Вільняй і Масквой. То бок ну, ён рэальна разумеў, што Вільня это такі ж славянскі горад, які змагаецца за аб'яднанне менавіта славянскіх земляў. ну, Я нагадаю, што недзе да 1935 ніхто Літву не лічыў нейкім асобным анклавам, это лічылася, да, это Польшча, Беларусь, Літва, это адзін рэгіён, это як бы генетычна блізкія людзі, як бы так, ну не тое, што адзін народ, але ж вельмі блізкія, да. І толькі потым яны вот выдумалі эту канцэпцыю тры балцкіх сестры, да, это 3 зорачкі сабе павесілі, хаця наколькі яны блізкія з тымі ж эстонцамі? Напэўна, як беларусы з чечэнцамі, да? ну. Ну, але ж тым не менш, яны паслядоўна замыкаюцца, яны паслядоўна, ведаеш, я калі вот доўга адсутнасці ў Вільні, не быў я доўга ў Вільні, і прыехаўшы гадоў 5 таму, я быў здзіўлены. Ну вот просто адчуваецца, што для таго, каб Вільня працягвала быць сталічным горадам, что трэба, ну, это наш супольны Иерусалим. Это наш супольны, это и литовский, это и белорусский, это и польский, это и габрэйский, рэшт, да. Ну, А адны яны не спраўляюцца. Это відавочна, тым больш пасля таго, як Еўразвяз адкрыў магчымасці для выезда літоўцаў, іх і так не было небагата. Я так разумею, што большасць з іх разбеглася па Еўропе, па свету разбеглася, то пра што мы? То бок патэнцыяла нацыі яўна не хапае на падтрыманне сталічнага гораду. А што ў такім выпадку? Трэба шукаць ворагаў. Трэба шукаць ворагаў. внешнего врага, да, и внешний враг это оказались, блин, белорусы, и так побитые, блин, и находящиеся, по сути, под интервенцией, да, ништяк. Так, вот это юрконицы, это самое вот кощуносы, это якія подписывают. Кощунас это вообще человек, грубо говоря, который с фашистского, скажем так, с фашистской партии пришел в политику. Так яны ж згодныя падтрымліваць Лукашэнку толькі для таго, каб Лукашенко не даў магчымасць падняцца якраз вот беларускаму нацыянальнаму наратыву. Таму што беларускі нацыянальны наратыў палягае на тым, што мы і ёсць нашчадкі той самого Великого княства Литовского. Вот, поэтому Егор Белорусы задает следующий вопрос. Можно ли литвинизм считать национальной идеей? Ты ведаеш, мы ў свой час запрашалі, сустракаліся з Мацеем Радзівілам. Мацей якраз захавальнік зараз роду Радзівілаў. Я калісьці вот паміж этапамі вайны ва ўкраіне ехалі мы якраз ці то з Роўна да Луцку, ці наадварот, ну паміж Роўна і Луцкам, і заехалі просто, ну вот, не ведаю, што нас занесла, Олыка. Бляха, гляжу, это Несвіж 2. Вот такі ж самы палац, як у Несвіжы, такі самы замак стаіць у этой Олыцы. Мы былі, конечно, здзіўлены, шакаваныя. Радзівілы, оказывается, Радзівілы, ну вот лічылі, да, что это, ну, як вот наши родные ўсё, да. І разумееш, калі Мацея Радзівіла нават адкрытай сустрэчы людзі запыталіся: а вы кім сябе вызначаеце? Вы паляк, вы беларус? Мацей, мне вельмі адказ падабаўся. Мацей сказаў: я грамадзянін Великого княства Літоўскага. І мы узгадалі от таго ж Чэслава Мілаша, Чэслаў Мілаш, той же ж з Віленшчыны родам, які заяўляў, што, ну ён, правда, гаварыў, што ён апошні грамадзянін Великого княства Літоўскага, але ж мы разумеем, што ён ужо далёка не апошні, ужо багата грамадзян Великого княства Літоўскага. То бок я б на сённяшні дзень, от глядзі, калі я прыязджаю, напрыклад, у Вільню, там усё роднае, усё сваё. Акрамя уласна вот мовы мясцовых жыхароў. Я разумею, што для літоўцаў, для сённяшніх, для іх мова это як вот своеасаблівая рэлігія. Яны ўжо раз яе былі ледзь не згубілі, таму яны актыўна змагаюцца з усім славянскім. Ты ж бачиш, яны не змагаюцца з тым, што калі кожны літовец будзе ведаць англійску. Ну вот я бы сказал так, что Юрконис... Славянства вельмі яны баяцца.
Юрконис, блин, за это почему-то с москалями не это, вообще никак не сражается, честно говоря. Вот, наоборот, наоборот, почему-то на 10, блин, это как его, белорусов, одного россиянина только из Литвы в это Я выкидывают. прыгаю, уже не памятаю, калі то і было, это самае, Сергей Дубавец, калісьці выдалі яны такім невялічкім накладам, але ж яна такая шыкоўная, яна так і звалася «Великая книга, Великое княство Литовское», дзе якраз усе асноўныя кіраўнікі былыя, заснавальнікі, да. Кнігу тады яны па пасольствам, па амбасадах раздалі. І тады яшчэ можна было ў Беларусі наладзіць як бы прэзентацыю, то прэзентацыя адбывалася ў тэатры Янкі Купалы. Поўная заля. І разумееш, вот якраз нармальныя, годныя, маладыя, як бы так, чыноўнікі, у тым ліку там дуже багата было вельмі прыстойнай публікі. Не то самае, не даруйце, не БНФаўскія там, ну вот людзі, якіх можна было б назваць там маргіналамі, а менавіта нармальныя бізнесмены прыстойныя. То бок я вот з тої сустрэчы вынес тое, што вот сама інфармацыйны пласт Великое княство Літоўскае, наше Великое княство Літоўскае, ён здольны згуртаваць якраз нашу нацыю, разумееш? Вот у чым каштоўна. Поэтому ну, и пытаются уничтожить, и пытаются даже, грубо говоря, коня у нас отобрать. Это вообще, это трэш, блин, честно говоря. Вот. Ну и тут спрашивают тебя, как активировать белорусское общество, не путать с продажными? Как активировать белорусское общество? Глядзіце, так ці інакш, мы знаходзімся зараз, разумеем храналогію, што калі ўздым быў у 2020 годзе, то наступны ўздым, пакуль патэнцыял нацыі накопіцца, дай бог, каб это адбылося 30-й ці нават 32-й. Зараз 25-й год, трэба разумець, што мы практычна у роспачы ў сваёй далятаем да дна ямкі. То бок усе ўжо ніхто не верыць. Тыя, хто ўваходзіў у нацыянальныя рухі, ну, у тым ліку я гляжу і па паспалітым рушэнні, якое зараз узначальваю, да. А вот это умоўныя камсамольцы, якія прыйшлі ў спадзяванне, што вот сейчас, понимаете, им будут вручаць это вот ордена, там іхнімі там імёнамі называць вуліцы і праспекты, што чамусьці это не адбылося, і гэтыя людзі сказалі: не, мы уже выгарэлі, мы ушли. Ладно. І якраз, разумееш, вот на гэтым этапе якраз добра, калі адыходзяць выпадковыя, застаюцца якраз сапраўдныя. То вельмі добры час якраз для пачатку сістэмнай работы, закладаць нармальную сістэмную работу. Нам у першую чаргу трэба сфармуляваць рэальна нашу нацыянальную ідэю, не саромеючыся. Разумеючы, што вот глядзі, у свой час, калі быў жывы яшчэ прафесор Міхась Чарняўскі, ён з Наваградчыны родам, ён расказваў, што калі пачалася перабудова, і ўжо ў Беларусь можна было заязджаць, дарэчы, калі Барбара Радзівіл тады была, заязджала першыя разы, то заехаў якраз былы начальнік контрразведкі арміі краёвай. Ён таксама, як і Міхась Чарняўскі, ён з Наваградчыны родам. Міхась быў вельмі ўзрушаны, калі вот это ўжо дарослы, вельмі дарослы мужчына, які, павідаўшы як бы так усяго на свеце, дастаў фотаздымкі вот тыя старыя тых наваградскіх краявідаў. То бок ён вот з тых вот даваенных часоў захаваў это, разумееш, ён так жа ж любіў эту зямлю, як і Міхась Чарняўскі, да. Толькі адзін сябе лічыў палякам, другі лічыў сябе беларусам. Хаця генетычна, я так разумею, што мала мы чым адрозніваліся. Так вот, гаворачы тады з Міхасём, яшчэ Міраслаў Лазоўскі тады. Мірак. Светлая памяць, да, разам мы тады сустракаліся. Разам мы прыйшлі да высновы, што калі мы, беларусы, сфармулюем нацыянальную ідэю, якая будзе прывабнай, цікавай, прыгожай, то, ў прынцыпе, вот тыя ж людзі, якія уступалі ў армію краёвую, што яны также ж будуць бараніць родную зямлю і родную Беларусь, не саромеючыся. Глядзі, калі збіраюцца вот любыя, напрыклад, інтэлектуалы, літаратары, пачынаецца абмеркаванне вот асобы Адама Міцкевіча. Палякі скажуць: о, це ж наш, це поляк, ну. Нават вот літувісы сённяшнія скажуць: Адамас Міцкевіч, да. Он же писал там типа в твоем произведении Литва, ты как глоток здоровья, ну.
Так ён Мгм. ж пра нас іх пісаў, ну, Ну, вы-то пры чым? ну. И только белорусы скажут: ой, Адам Мицкевич, он принадлежит всему миру, понимаете, вот, ну мы же вот, да. То бок мы не маем сваёй акрэсленай пазіцыі. І калі вы ўсё самі раздаеце ўсяму міру, то не чакайце, што ўвесь астатні свет да вас будзе ставіцца як бы, ну вот з павагай ці сур'ёзна. Лукашенко, што ён зрабіў за 25 гадоў царавання, ён зрабіў з беларусаў ежу для суседніх народаў. От глядзі, усе тыя, хто з'ехаў на сённяшні дзень, хто мусіў з'ехаць у Польшчу, у Еўропу. А яно ж статыстыка, яна неўмольная, сусветная. Калі людзі з'ехалі з краіны і калі змены адбываюцца цераз год, вяртаецца 90%, цераз 2 гады 40, цераз 3 гады 8-10. Мы маем ужо 5-ты год. То бок мы разумеем, што вернуцца толькі самыя устойлівыя. Всё. Усіх астатніх мы лічы вот этих адукаваных разумных грамадзян мы падарылі Польшчы, падарылі Нямецчыне, там, я не ведаю, Да, я Літва, могу там. сказать, что белорусы, попадая в другую страну, в ту же самую Польшу, Литву и так далее и тому подобное, показывают совершенно другой уровень даже на работе. Ну, то есть я уже сталкивался с тем, что, допустим, в Польше, ну, наши белорусы, когда приходят работать, их ненавидят за то, что, блин, они делают в 4 раза больше, чем среднестатистический поляк за один день. Вот, если по-честному, да. Вот. И, кстати, я вот очень смеялся с заявления Лукашенко, когда Лукашенко начал говорить, что в Европе люди работают типа больше, да, то есть там продуктивнее, да, это вот сегодняшнее заявление было. Я ржал, блин, пипец, блин, это вот сказал, надо, ну, то есть в конце надо было написать, блин, сказал человек, который ни разу в Европе не был, да? Вот и все. Ну, Лукеш везде этот доступ запрещен. Здесь у тебя спрашивают вопрос, ждать ли каких-то телодвижений на территории Беларуси, втянет ли Путин Беларусь в войну? Цалкам верагодна, лишь усё залежыць ад таго, як Путін будзе разгортваць. Я тут, разумееш, я бы больш асцерагаўся нават не тое, што з беларускага боку зойдзе, як там, ну, я не ведаю, хто там Зяленскага уводзіць у зман, якая са службаў канкрэтных, што там 15 дывізій рыхтуецца, што там 150 000, як наваліцца зараз зноўку на Кіеў. Нічого падобнага не плануецца, нічого падобнага не плануецца. Але ж калі я б звярнуў увагу на вот этот договор пра гарантыю бяспекі, што яны там прынялі, дзе напісана, што на тэрыторыі Беларусі маюць права знаходзіцца расійскія войскі. Вот это найбольш небяспечна. Таму што глядзі, калі будзе падпісаны, калі Трамп усё ж такі запінае Украіну да падпісання договора з Расіяй, то Расія цалкам можа вывесці вот тыя свае войскі, якія задзейнічаны былі ў вайне супраць Украіны на беларускую тэрыторыю і паставіць іх якраз вот туды бліжэй да Сувалскага карыдору. І што Лукашенко зробіць? А нічого ён не зробіць. Плюс да гэта я ўжо вот узгадываў пра гарызантальныя сувязі беларускіх брыгад сіл спецыяльных аперацый. У нас іх 3. Это Брест, это Мар'їна Горка, это Вітебск. То ўсе яны прывучаныя для таго, што ў іх іхнія калегі з Расіі это іхнія братушкі. А братушка для братушкі ён можа зрабіць і не заўсёды чакаючы як бы так вертыкальнага загаду, дастаткова часам будзе гарызантальна. А калі яшчэ падмацавана як бы там канверцікам з купюркамі, то ну это ж увогуле святое. Ребят, подписывайтесь на канал. Не забывайте, что у Сергея Бульбы тоже есть свои социальные сети, куда вы можете подписаться, свой телеграм-канал и так далее и тому подобное. Сереж, следующий вопрос, который хочу тебе задать, это опять же от Егора Белоруса. Он спрашивает, как распознать белоруса от прихлебателя в домашних условиях? Слухай, ну дык яно ж глядзі, яно это не таму, што беларусы кепскія. Это ва ўсім свеце так пасіянарыў 4-5%. Чакаць ад таго, што ўсе 100% насельніцтва як бы так будуць падтрымліваць, нідзе няма ніводнай краіне свету такога. Чаму якраз прэзідэнтамі робяцца папулісты? Таму што прыходзяць, нагаворваюць абы чаго, ну, выканальнага, невыканальнага. А вот на слабое вуха трапляе, ён за яго галасуе, а потым здзіўляецца, чаму то жыць лепей не стала.
Таму давайте разлічваць на тое, што это і ў плане вяртання да нацыянальнай ідэі. Нам трэба нацыянальную ідэю менавіта для пасіянарыяў. Нам не трэба шукаць яе расцягваць менавіта на ўсе, скажам так, 90%, таму што 5-7% у нас рускамірскія ў Беларусі, мы это разумеем, якія мараць пра паглынанне Беларусі Расіяй. То бок нам не трэба ідэалогію для 92% аставшыхся. Нам трэба для актыўных, для жывых нарадзіць сваю нармальную жывую ідэалогію. Натхняльную, прыгожую. Разумееш, я вот калі курсантам быў, я яшчэ вучыўся пры Савецкім Саюзе, то мы вывучалі Грунвальдскую бітву ў раздзеле самай сусветнай гісторыі. Нам падалі тракт якраз Грунвальдскай бітвы так, што ў нас нават падазрэнняў не ўзнікала, што мы беларусы, што мы ёсць асноўная частка тых, хто перамог пры Грунвальдзе. Максимум, что там было что это вот поляки с литовцами и 3 смоленские полка, которые совершили подвиг. Вот если бы не 3 смоленских полка, то всем было бы вот опа-опа. Ничего страшного, что Смоленск это была Беларусь. Да. Ну так нам про это не дозволено было ведать. Вот вам логіка, разумееце, паўтаруся, нам трэба ідэалогія, нам трэба натхняльнае разуменне сфармуляваць. Я не ведаю, звяртаюся цераз вас, магчыма, да беларускіх гісторыкаў. Нам трэба сфармуляваць цывілізацыйнае дасягненне Вялікае княства Літоўскае, наша літоўскае, разумееце? Менавіта цывілізацыйнае, не гістарычнае тое, што там хто там пасварыўся, а хто там каго падкупіў ці яшчэ. Это ў кожнага ў гісторыі хапае. А менавіта вот для мяне наша Літва, разумееш, это тыя правы і свабоды, якія былі прапісаныя ў Канстытуцыі, у наших статутах яшчэ 16 стагоддзі. І што? Так яны там на такім узроўні з такімі гарантамі, што зараз пазайздросціць трэба. Увогуле такое ўражанне часам складаецца, што Вялікае княства Літоўскае, яно як бы апярэдзіла свой час. Глядзі, поліэтнічнасць, поліканфесіянальнасць. Калі у той жа Ірландыі з Брытаніяй яны дагэтуль католікі з пратэстантамі ганяюць там адзін аднаго, то у нас усе спакойна, нармальна, класна ўжываліся паміж сабой, ніколі такіх канфліктаў не ўзнікала. І я вельмі спадзяюся, разумееш, для мяне такое адчуванне, што у параўнанні з тым, што Путін называе там русский мир, там руская цывілізацыя, да фігня это ўсё, блин. Калі пра гэта не пісаць, то цераз 20 гадоў забудуцца. Вот развалится Россия, и что после яе остается? Ничего. Это церковь, это, так все ж разумеют, что это бизнес, а не религия на сегодняшний день для іх. То бок у маім разуменні якраз наше Вялікае княства Літоўскае, яно было на парадак вышэй па ўзроўню дэмакратычнасці, па ўзроўню, паўтаруся, і правоў, і свабодаў. І дай Бог нам вярнуцца да таго. Глядзіце, я б там адзначыў мясцовае самакіраванне, это вельмі важна. Я б адзначыў выбарнасць усіх кіруючых пасадаў унутры княства. Я б адзначыў тое, што князь, не толькі чыноўнікі, але ж і князь справаздачыліся не толькі перад соймам, але ж перад соймікамі. То бок, пераехаўшы ў Брэст, ён князь, соймік мог абавязаць яго справаздачыцца. А перад кім Лукашенко справаздачыцца, пакажыце мне. То бок нам рэальна вот у нас вельмі добрая глеба для стварэння сваёй ідэалогіі, нацыянальнай ідэалогіі менавіта на падставе. Я не ведаю, літвінізма называць это так ці не так. Таму што нехта гаворыць, што літвіны это палітонім, які датычыў усіх жыхароў Вялікае княства Літоўскага. Да, магчыма, але ж калі на Валыні старыя людзі, калі іх слухаеш, яны дагэтуль гавораць, у іх ёсць такая пагаворка: Литвин бив б не Литвин, каб він не дзекнув. А хто у нас дзекае? Ну, дзукі максимум у Літве яшчэ, да? А так толькі беларусы, ўсё. Угу. Вот вам и отказ на пытанне. А есть еще одна такая: мы литвины, Бог нам нравится. Ну это, я думаю, что это уже больше позднее нечто. Нет. Год Ментунс, это так себе, это добра не доводит. Вон русские так само бягут, то, что это они русские, с ними Бог, блин. Это шляпа. Дея, мне люди пишут, Дея, Сергей Егоров.
Я понял, мы пуп земли, а что нам делать сегодня с реальными процессами? Готовиться. Сережа Егоров, Реальными готовиться. процесами. От той же ж, то саме Мирослав, Лазовський, Мирок, якого я да. пригадую. Да. Калі яны выйшлі пасля амерыканкі, я тады змог, то самае, калі справа Белага легіёна была закрыта, я змог тады заехаць у Беларусь. І мы сабраліся, абмяркоўвалі, якія крокі, што мы можам зараз зрабіць. І ў прынцыпе Мірык пры ўсім пры тым, як бы так, ён вельмі інтэлектуальна быў разумны, як бы багата гістарычных ведаў. І ён параўноўваў, што ў нас зараз час працы арганічнай, тлумачальнай, што называецца праца арганічная, это хутчэй, напэўна, больш да почты мае дачыненне. Калі ездзілі інтэлігенцыя, як бы так шляхта, ездзілі па глыбокіх, па мястэчках, па вёсках з прапагандай з нейкай. Зараз нікуды ездзіць не трэба, зараз інтэрнэт перакрывае ўсе гэтай магчымасці. Але ж нам трэба стварыць. Я неяк нават у Тыбеце быў, сутыкнуўся, расеец яго высвецілі ў ламы, ён праходзіў там рэтрыт, усё 3 гады, 3 месяцы, 3 дні адбыў это ў рэтрыце, ўсё, яго высвецілі ў ламу. Ну і ён мне пачынае нешта агітаваць там за Расею. Я кажу: "Так у вас же там типа ваша Беларусь, там же все депрессивно". Я кажу: "Слухайте, депрессивно это у нас пасля прыходу вас. А да вас было нават вельмі пазітыўна". Так вот нам вот на грунце таго, што Мікола Ермалович напрацаваў, нам б на грунце гэтага рэальна стварыць, паўтаруся, нам трэба сфармуляваць цывілізацыйныя дасягненні Великае княства Літоўскае, куды мы імкнемся. Мы бачым, што стары свет рушыцца, што ў прынцыпе Трамп падкрэслівае. Разумееш, нават пры змене ўлады ў Беларусі нам усё роўна трэба будзе прапаноўваць свету, хто мы, што мы і куды мы. Так от для таго, каб беларусы прайшлі ў будучыню, нам трэба прапанаваць нешта тое, што выходзіць за рамкі сённяшняй матрыцы. То бок не прыехаць у Еўропу, папрасіць: "Аддайце нам денег, чтобы мы вас дагналі". Так не бывае. Мы будзем бясконца даганяць. А менавіта смелыя, спакойныя эксперыменты ставяць, то што давайце мы будзем як бы так. Калі ўжо эксперыментаваць, ўсё роўна Беларусь нам застанецца ў такім выглядзе пасля Лукашэнкі, што там усё па новай трэба будзе рабіць. Да, потому Нам что трэба арыентавацца на убил нас. японскі досвед 45-го года. От як японцы пачыналі падымаць Японію ў 45-м, от нам прыкладна так жа ж трэба разумець. То на сённяшні дзень нам трэба ідэалогія, і нам трэба разумець, якія эканамічныя ноу-хау, дзе мы што будзем то самае ў сябе рэалізоўваць. Паўтаруся, для таго, каб Беларусь прайшла ў будучыню, нам трэба новыя, цікавыя, моцныя ідэі. И нам нужна власть, которая будет за интересы нас сражаться, а не за интересы непонятно кого. Там, всякой говнораски и так далее и тому подобное. Опять еще один. Ну, слушай, перелогинился, и еще раз в бан у меня тут чудо улетает. Вот, просто. Китай не даст, Китай не даст. Китай же, что Китаю? Китаю насрать, блин, на нашу страну с высокой колокольни. По хорошему счету. Ну, вот. Ну, глядзі, Кітай, в прынцыпе, капіруе паводзіны Злучаных Штатаў. Ён як бы так раздае грошы, ўсё, але ж ён ж не патрабуе, у адрозненне ад Злучаных Штатаў, яны ж прасілі: "Мы вам даем грошы, а вы нам расказваеце, як вы вот сталі вдруг приверженцами Да демократии". нет, это просто это Китай чертила, всё блин, равно. до этого писал из рубрики, блин, а где вы возьмете оружие и так далее и тому подобное. Ее просто... Я этому черту, блин, просто в чате это как его, отвечал по поводу того, что оружие не берется у кого-то, оружие захватывается. И если брать хотя бы 2020 год, Пинск и так далее и тому подобное, если бы не наша, блядь, Тихановская и компания фриков, блин, которые, грубо говоря, ничего не сделали, и у нас были взяты города, блин, и оружие, блин, при желании было, и менты сдавались, и военные сдавались, блин, и над некоторыми, блин, администрациями висел бело-червоно-белый флаг. И если бы, блин, кто-то сказал, блин, двигаемся вперед, а не ждите, блин, с моря погоды, то уже бы в стране бы совершенно другая власть была. Но мы же все понимаем прекрасно уже, что Лукашенко не просто так Тихановскую отправил в Литву. Не просто так.
Поэтому и все было слито. А вот это вот чертило, блин, полосатое, блин, которое сюда прилетает, это чистый лукашист. И вот заметь, у лукашистов всегда одно. Они заходят в чаты и начинают рассказывать, где вы возьмете оружие, а что мы без оружия ничего не можем и так далее и тому подобное. Да нет, оружие захватывается. И хотя взять хотя бы 1996 год, когда в Минске переворачивали, блин, ментов машины, блин. Посмотрите, в интернете есть же видео. За это как его у ментов забирали, блин, щиты, каски нафиг, блин, и так далее и тому подобное. Это же делали белорусы. И тут вот Ну, такие вот где терпилы. будет, да, в местах, специально отведенных для хранения, там и возьмем. Да. А это терпилы, которые вот это вот говно, блин, прилетает, это ментовское, начинает, блин, рассказывать. Они же специально сделаны, летают по чатам для того, чтобы, грубо говоря, нас всех с пути. То есть сделать так, что мы ни на что не способны, мы ничего не можем и так далее и тому подобное. Блин, дрочильники хреновые. Прости, меня просто уже бомбануло. Вот. Лайк и шер все поставили. Если нет, тогда вы вредные какашки. Так. Вопрос. Как правильно, американский или мексиканский залив? Если человек разбирается в теме Китая, должен и в этом разбираться. Ой. А, Какая нахрен разница, что там с другой Вот, вот, стороны вот я говорю, планеты? для кого берегу глядишь, да. Да, еще раз. Вот это тоже ерунда, которую пишут для того, чтобы просто сбить с точки. Итак, мы уже с тобой 1:10 в эфире. Я вот думаю, что уже надо завершать. Сегодня 8 марта, поэтому народ еще сегодня, видимо, сбежал, да, отдыхает. Вот. Но, тем не менее, последний вопрос, который я хочу задать на сегодняшний день, это такой. Нам понятно, что надо готовиться, но а, ну, и все вот эти вот псевдосми и все остальные послетались с финансирования, да. Сейчас открывается как бы окно возможностей. Возможности для того, чтобы появились какие-то реально настоящие проекты. Как сделать так, чтобы те проекты, которые всю жизнь сидели на этом финансировании, закрылись быстрее? Вот это вот реально, это мой вопрос чисто. Как сделать так, чтобы они быстрее закрылись? Потому что ну, ты же знаешь прекрасно, что эти мудаки сидели, блин, на грантах, просили у людей, блин, подаяние, что самое смешное для меня, то есть они сидели, получали по 3 косаря долларов зарплаты, при этом просили, блин, донаты, вот. И потом, когда их USAID этот закрылся, блин, их поскидывали, они начали кричать о том, что они быстро закроются, и их народ почему-то начал дальше поддерживать, приучиться того, что даже вскрылось, что это одна и та же Шарашкина контора. Как их, блядь, закрыть быстрее? Ну, слухай, ну. Я, на жаль, это самое, с здзіўленнем для себе, ну, вот, гледзячы, мяне что-то вінавачвалі, что я тут рэйдэр, усё. Хаця, ну, якое рэйдэрства ў правовой дзяржаве? 1,5 гады я ўжо знаходжуся ў тым памяшканні, як бы і польская паліцыя, ні прокуратура, ніхто ні слова А не сказал. заметил, кстати, что все, кто послетал, да, то есть и начали, они очень резко как-то переняли, блин, вот все то, что я рассказывал, и начали рассказывать. Да даже Азаров, ёпрст, блин, выпустил целое расследование по офису Тихановской, где, по сути, все спиздил с моего канала. И то криво, и косо. Нет, да я до того, что это самое, я, посмотрев на вот этот событийный ряд, мне показалось, что к мыслящим можно отнести 30% Я аудитории. думаю, меньше. Возможно, потому что, ну вот, 70% им сказали что-то, вот что-то написали, а они счастливые понеслись. Ага, ага, ага. Ну, то бок, на жаль, народ не схильны як бы карыстацца мозгам. Народ не схильны. Ну, але ж я думаю, что это не чисто беларуская бяда, по-моему, это планетарная бяда.
Таму, ну, трэба, я таму і арыентую, давай разлічваць на пасіянарыяў, на 4-5% пасіянарыяў, а не, крый Божа, не старацца залагодзіць усе там 90%. Так не будзе. Калі мы натхнем ідэалогіяй 4-5% менавіта пасіянарыяў, то пасіянарыі прывядуць усіх астатніх. Да, это расцягнута па часе, але ж, ну, это адзін рэальны шлях. А як, ну, паглядзі на прыкладзе Белсата. Як это антикрызісны менеджер Ціхановская, як добра спраўляецца з калектывам Белсата, ўжо дагрызае ўсё, што там заставалася, да? Ну. Так что, ну, вот про что я. Но Белсат, он все равно останется там финансирование от польского правительства. Под угрозой закрытия всяких говнорадио, Реформбай, вот эти вот два, как их, шизофреника, которые сидят, там хохочут непонятно с чего, один из них трампист, опущенный, лысый такой вот. Это просто. Смотришь на них и думаешь, ё-моё, вы, ребят, куда я попал, мама, роди меня обратно, понимаешь? Вот. И это считаются не маргиналы, наши Нивы, которые, это как его, про Ермошину, за последних несколько дней написали 10 статей, продвигают Ермошину. Вот это не маргиналы, А Ермошина — это самый классный чувиха, про которую надо писать все, как она пукнула или как она сёрнула, понимаешь? Вот это наша реальность, в которой мы живем. Но в этот же момент обычные люди, которые сидят, помогают той же самой Украине на войне, да, то есть ездят, это как его, там даже харчевые передачи, делают, да, то есть про них ничего не пишут. Про наших добровольцев ничего не пишут. А ты вспомни, ситуацию с Мирком, да, то есть вот ты сегодня просто неоднократно о нем напомнил, да, то есть когда, грубо говоря, ко мне обратились, ну, ты знаешь кто, да, и попросили меня, это как его, выставь информацию, иначе о нем замолчат, да. И тот же самый Сережа Беспалов, который там бегает и сейчас везде рассказывает, что вирус слил, что Мирока убили, То есть он там сделал там плохо кому, так он не может объяснить. Ну вот факт остается фактом, потому что у нас в СМИ есть четкое правило, замалчивать о наших героях и о наших волонтерах. Вот те реальность. Ну, слухай, ну, для этого, ну, один толькі варыянт. Ёсць тыя, хто сапраўды незалежныя. Ёсць лідары грамадскіх думак, я спадзяюся, як бы сумленныя людзі, то бок, ну, разлік толькі на гэтых, нацыя толькі на гэтым падымаецца. Яно разумее, што адбылося, вот эта ўся сфера НГО, я чаму радаваўся, што, напрыклад, што Трамп вывеў тую ж Амерыку, напрыклад, з кліматолагі, там это возы, там з усіх гэтых структураў. Таму што, разумееш, нават калі іерархія калісьці збіралася для нейкай рэалізацыі светлай ідэі, то цераз некалькі пакаленняў яна пачынае ўжо працаваць на самазахаванне. То бок яны самі ўжо генераць нейкія праблемы прыдумляюць, самі прыдумляюць, як яны іх быццам бы вырашаюць, а насамрэч усё это проста самавыжыванне. Я ўзгадываў, калі я далучыўся актыўна да грамадска-палітычных рухаў яшчэ ў 88 годзе. Я тады вучыўся ў мінскім візры на 9 кіlometrы. Тады першыя дзяды адбываліся, як бы так, ну, нас это ўзрушыла, ўсё. Але ж, разумееш, мы былі шчырыя. 88 год, не было ні гэтых, ні ксераксаў, нічога. Мы ўсё роўна знаходзілі, дзе раздрукаваць. Мы разносілі гэтыя ўлёткі, мы самі стараліся, таму што мы это ад сэрца рабілі, ад душы. І для чаго прыйшлі? Вот мы разам з усімі гэтымі USAID-амі, з усімі гэтымі Сорасамі, усім астатнім. Да таго, што вот зараз, калі ты звернешся да маладога чалавека, скажаш, я вот, напрыклад, мне там трэба сабраць подпісы, я іду ў дэпутаты. Ён табе першае што запытае? А сколько вы заплаціце мне за подпіс? Раней такого не было. Вот разумееш, вот за это 25 гадоў яны што зрабілі? Яны ўсіх прывучылі, што калі ты хочаш зрабіць рэвалюцыю, то а дзе ты грошы возьмеш? Да. То бок яны цябе прывучылі, што ты, табе, напрыклад, калі ты выйдзеш на Сораса, табе прапануюць, а вы напішыце бізнес-план сваёй рэвалюцыі, як вы будзеце рабіць пакрокава.
После В этого я наберусь 2020 образования. году, в 2020 Ну, году я как раз помогая нашим беженцам бежать, да, это как его, из Беларуси, я завозил их в Черниговский дом прав человека, где их там принимали и энное время давали жить в этом Черниговском доме прав человека. И там была поседжение, ну, заседание, да, то есть на которое я нечаянно попал. И вот как раз с того момента я начал продвигать вот эту вот ситуацию про 180 дней в Беларуси. Тимчасовий захист, закон тимчасового захиста. Вот, и там как раз был Сорос. Ну, имеется в виду не сам Сорос, а представители украинские, как это, фонд. Неважно, как он там называется, но он Соросовский фонд, да. Вот, и они, грубо говоря, в декабре месяце 2020 года я имел вторую встречу вместе с этими ребятами. И где мне сказали, ну, то есть я говорю, хочу, ну, то есть мы делаем там радио 97 и так далее и тому подобное, нам нужна помощь, и это как его, искали мы тогда еще думали, что может кого-нибудь среди грантов найдем. Так мне напрямую сказали, что типа вы либо поддерживаете офис Тихановской, получаете гранты, либо не поддерживаете офис Тихановской, грантов у вас не будет. Все. Все очень просто. Так что Соросятина стояла за офисом Светланы Тихановской очень сильно. так я до того, що не бачиш, яны вот это подсадили всіх на гроші. І люди перестали розуміють, що в чим логіка? Ти йдеш змагатися за свою свободу і при этом чекаєш, що тобі за це дасть нехто гроші. Це ж ненормально, воно ж одно другое виключає. Да. Коли ти залежиш від чужих грошей, то про яку свободу розмова? Да. Ну, той же самой Литве очень сильно невыгодно, чтобы белорусы стали независимыми, ну, незалежными, еще ничего, потому что это как его Литва, вот видишь, там на все белорусские национальные символы уже пытается наложить лад. Вот тебе весь прикол. Если белорусы станут сильной страной, то, естественно, они вспомнят о своей истории, да, то есть нахуй Литве, блин, простите за маты, мы сильные и независимые. Они, мы не нужны им. И поэтому, блин, Лукашенко именно в Литву отправил офис Светланы Тихановской. Именно Литва прикрывает эту КГБшную структуру. Ну що, давай людей Да, повіншуємо. будем завершать. Да, да. Да, всем С спасибо за... теплым морем, весной, с весновым сонейком, Да, каб жанчыны наши квітнелі і каб мы свяціліся побач з імі. Так что давай на позитивной ноте, не будем затягивать. Да, да. да, всем спасибо, всем до свидания. Ждем вас завтра. Завтра я, скорее всего, позову Хелен Минскую, и мы будем обсуждать ситуацию, которая творится в мире. А тебе, Сереж, спасибо большое за то, что ты пришел и за проведенное время с нами. Вот, надеюсь, завтра люди отойдут от праздника и посмотрят наш стрим. Ну, во всяком случае, я точно знаю, что кусками будут перекидываться. Какие-нибудь желтые паразиты обязательно в это, как его, вырежут, что мы готовим нападение с 4 сторон. Обязательно. Всем пока.